А ці ж я вінаватая? Заўсёды спачатку хочацца апраўдвацца. Памятаеце, кадам? Ну, канешне, я з'еў яблык, але мне яго дала жонка, якую мне даў увогуле ты, Бог. Усе вакол вінаваты, акрамя нас саміх. Але потым, калі мы асэнсоўваем тое, што натварылі, пачуццё віны захлёствае. І з такога стану вельмі складана знайсці рацыянальнае рашэнне сітуацыі. Сёння мы з вамі будзем вучыцца практычнымі спосабамі, як прызнаваць сваю віну, але пры гэтым не атручвацца ёю. Ну і, канешне, нам у дапамогу біблійныя прыклады. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я Тацяна Немчанінава, зноў з вамі, і кожны раз наша сустрэча – гэта маленькае свята. Дзякуй, што вы тут. Мы ўжо вучыліся адпускаць крыўды і прабачаць людзям у ранейшых выпусках. Сёння хачу разгледзець гэтае пытанне з іншага боку. Калі ты пакрыўдзіла чалавека і пакутуеш ад пачуцця віны. Здаралася такое? Тады ты дакладна ведаеш, што гэта надта непрыемныя адчуванні. Яны прыліпаюць, і не так проста іх адляпіць. Па сабе скажу, што пакрыўдзіць кагосьці яшчэ больш прыкра, чым калі пакрыўдзілі мяне. Лепш, канешне, старацца нікога не засмучаць, але калі ўжо здарылася, будзем рэалістамі, гэта ўсё адно здараецца, трэба разрульваць. Будзем вучыцца прызнаваць віну і пазбаўляцца ад яе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Адразу акрэслю, што адчуванне віны – гэта добры знак. Яно сведчыць пра тое, што мы разумеем свае памылкі і не хочам іх паўтарыць. Але яно не павінна заставацца трывалым. Віна – гэта адзін з этапаў вырашэння канфлікту. Штуршок да выпраўлення і прымірэння. Ідэальная схема такая. Адчула віну, папрасіла прабачэння. Табе прабачылі, больш не вінаваціш сябе. Але бывае разбуральная віна, калі чалавек з'ядае, ненавідзіць сябе і пры гэтым не ідзе да другога ўдзельніка вырашаць канфлікт. Ці ўжо не мае магчымасці выправіць тое, што здарылася. Ён злуецца на сябе і нікуды не накіроўвае гэту злосць, не робіць наступны крок, варыцца ў ёй. Ён можа захварэць фізічна або псіхічна, эмацыйна, асабліва калі працягвае пра гэта думаць і разважаць увесь час. Тады з віной трэба працаваць і навучыцца прабачаць сабе. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Калі мы жывём і працуем з іншымі людзьмі, заўсёды здараюцца выпадкі, калі мы засмучаем адно аднаго. Крыўда і віна не нараджаюцца без камунікацыі. Патрэбна як мінімум 2 ўдзельнікі, праўда? І пачынаць вырашаць гэтыя праблемы таксама варта з дыялогу. Часам трэба проста спыніцца і падумаць, ці правільна мы зразумелі адзін аднога. Ці мог чалавек мець на ўвазе нешта іншае? Трэба пагаварыць і пераканацца. Гэта магло быць проста непаразуменнем. Напрыклад, муж у маладой сям'і засмучаўся, калі прыходзіў з працы, а ў доме было не прыбрана. Яны сварыліся з жонкай, пакуль не разабраліся, што бачаць рэчы па-рознаму. Муж абянтэжыў не сам па сабе беспарадак. Ён думаў, што жонцы пляваць на сям'ю, бо так рабіла яго маці, якая не клапацілася пра іх з братам. А жонка вынесла са сваёй сям'і іншае правіла. Яе маці лічыла, што важней гуляць з дзецьмі, сачыць за іх шчасцем, таму яна не пераймалася праз раскіданыя цацкі ці тое, што вячэра крыху спазнілася. Яны укладалі розны сэнс у адну і тую ж з'яву і змаглі лепш зразумець адно аднога. Пасля размовы крыўда і віна адпалі самі сабой. Калі пасля размовы высвятляецца, што ты сапраўды нанесла боль іншаму, наўмысна ці выпадкова, трэба папрасіць прабачэння. І часта гэта зрабіць бывае няпроста. Прызнаць сваю памылку многія лічаць за слабасць. Насамрэч, гэта наша сіла.
Толькі моцны чалавек можа абвесціць, што не меў рацыі. Звычайна, шчырага пакаяння дастаткова і табе даруюць. Гэта вызваляе і дае вельмі прыемныя адчуванні. Адна моя калега пастаянна спрабуе апраўдацца за свае памылкі. У яе заўсёды ёсць прычыны і нават цэлыя гісторыі, чаму яна не выканала заданне своечасова. Часам гэта выдуманыя прычыны, часам сапраўдныя, мы ўжо перасталі разумець, калі яна хлусіць, а калі сітуацыя рэальная. Аднойчы яе блізкая паплечніца лагодна сказала: «Ведаеш, ты магла б папросту папрасіць прабачэння, што не паспела». Гэтыя словы перамянілі нашу калегу. Яна сапраўды папрасіла прабачэння і перастала траціць свой рэсурс на абарону і фантазіі, а пачала канцэнтравацца на сваёй працы. З кожным тыднем яна дапускала ўсё менш і менш памылак і ўрэшце рэшт стала адказным супрацоўнікам. Мы нават часам сумуем па тых байках, якія яна выдумляла раней. Калі няма магчымасці папрасіць прабачэння, бывае і такое. Ты зрабіла нешта сапраўды дрэннае і караеш сябе за гэта. Злуешся, сварышся на сябе ў думках, пазбаўляеш чагосьці прыемнага, увесь час думаеш пра негатыў, кепска спіш. Некаторыя людзі нават наносяць сабе фізічную шкоду. Калі я ў дзяцінстве рабіла нешта кепскае, то так перажывала за гэта, што сама карала сябе, прыхіляла руку да гарачай батарэі і не адымала, пакуль не атрымлівала апёк. Нам сапраўды патрэбна самапрабачэнне. Прабачыць не значыць прызнаць, што зробленае не мае значэння, не апраўдаць прычыненае зло. Прабачэнне – гэта адмова ад помсты. Мне не трэба працягваць пакутваць за тое, што я зрабіла. Не трэба праяўляць гнеў на сябе, не трэба караць апёкам ці пазбаўляць сябе вячэры. Я шкадую, што так зрабіла, і адпускаю. Лекі для цела. Неяк я пазнаёмілася з чалавекам, які на аўтамабілі збіў пешахода. Той выжыў, але атрымаў пералом нагі. А кіроўца так вінаваціўся, што нават трапіў у псіхіятрычны шпіталь. Ён караў сябе за няўважлівасць, якая магла каштаваць жыцця іншаму. І ведаеце, гэтымі эмоцыямі ён не палепшыў сітуацыю, а плюс яшчэ прычыніў гора і клопат сваім блізкім. Яны перажывалі за яго, на доўгі час засталіся без яго прысутнасці, удзелу. Ён не мог працаваць і забяспечваць жонку з дзецьмі. Чалавеку было так сорамна, што ён ні разу не бачыўся з пацярпелым пасля аварыі, баяўся глядзець яму ў вочы. Псіхолог параіў таму мужчыну трэніравацца прасіць прабачэння на іншых пацыентах. Спачатку яму было цяжка, але з кожным разам прамаўляць «прабач» станавілася прасцей. Ён зразумеў, што гэта не так страшна. Урэшце рэшт змог сустрэцца з ахвярай аварыі, папрасіў прабачэння і на сваё здзіўленне убачыў, што чалавек не трымае на яго зла. «Я таксама мог быць на вашым месцы», – сказаў збіты пешаход. «Як і вы на маім. Такое можа здарыцца з кожным». Рэальная размова, якой кіроўца пазбягаў шмат месяцаў, вызваліла яго ад віны, неўрозу і дапамагла вярнуцца да нармальнага жыцця. Гэта прыклад таго, што пачуццё віны суб'ектыўнае. Мы можам працягваць адчуваць яго, нават калі іншыя людзі даўно прабачылі нам. Віна бывае ірацыянальнай. Гэта калі мы адчуваем сябе вінаватымі там, дзе насамрэч няма чаго саромецца. Адзін з распаўсюджаных прыкладаў – жаданне рабіць сваіх блізкіх шчаслівымі. Калі дарагі табе чалавек сумуе ці злуецца, ты думаеш, што не справілася з задачай і што гэта ты вінаватая ў яго пачуццях. Псіхолагі называюць гэта няслушнай устаноўкай і прапануюць перапісаць яе. Варта думаць так. Я хачу, каб мае блізкія былі шчаслівыя, але гэта не заўсёды магчыма. Іх эмацыйны стан – гэта іх адказнасць. Я ж магу рабіць тое, што здольная кантраляваць. Напрыклад, звяртаць увагу на свой стан і своечасова клапаціцца пра сябе, каб не выплёскваць незадаволенасць на навакольных. Май на ўвазе, што стандарты, якіх ты стараешся прытрымлівацца, могуць быць навязанымі іншымі, сям'ёй ці грамадствам. Магчыма, ты вінаваціш сябе за тое, што не можаш прытрымлівацца нейкіх нормаў, але насамрэч яны не блізкія табе.
спосаб, які не дасць завышаным патрабаванням узяць над табой верх, гэта замена слова «павінен» на нешта іншае. Напрыклад, замест «я павінна заўсёды быць у гуморы», сказаць сабе «было б выдатна, калі б я заўсёды была ў гуморы». Такі выраз пазбаўляе прымусу і здымае хваляванне. Згадзіцеся, «я павінна сёння пазаймацца спортам» гучыць як цяжар, а было б здорава, калі б сёння атрымалася пазаймацца спортам. Больш натхняе. І яшчэ адзін нюанс. У гэтую хвіліну ты ўжо не тая самая, якой раней зрабіла памылку. Цяпер ты шкадуеш пра яе, хацела б адмяніць, і тым не менш у той момант ты не магла так разважаць, бо яшчэ не мела гэтага досведу. Здзяйсняючы няправільны ўчынак, ты не ведала таго, што ведаеш зараз. Магчыма, твой стан паўплываў на рашэнне. Ты была занадта злосная, устрывожаная або стомленая. Самапрабачэнне немагчыма без самаразумення. Паспрабуй паверыць, што ў тых абставінах ты не магла павесці сябе інакш. І улічы гэта ў наступны раз, каб не паўтарыць. А зараз я хачу даць слова свайму галасавому памочніку, ён падзеліцца практыкаваннем. Рабі яго, калі пачуццё віны становіцца невыносным. Гэты метад завецца кола адказнасці. Вазьмі ліст паперы і напішы на ім, на колькі адсоткаў адчуваеш сваю віну ў той сітуацыі, якая цябе непакоіць. Напрыклад, ты напісала на 90%. Гэта значыць, што на 10% віна ляжыць на кімсьці яшчэ. Потым намалюй кола, круг. І задай сабе пытанне, хто яшчэ, акрамя мяне, вінаваты ў гэтай сітуацыі, і на колькі адсоткаў ён вінаваты, а потым замалюй гэту частку кола. Магчыма, ёсць іншыя удзельнікі сітуацыі, замалюй адсотак іх віны. У выніку малюнак дапаможа зразумець, наколькі ты сапраўды вінаватая. Каб віна не стала хранічнай, варта памятаць, што кожны з нас час ад часу здзяйсняе памылкі і робіць нешта несправядлівае ў дачыненні да іншых. Гэта не робіць нас усіх адназначна дрэннымі людзьмі, асабліва калі мы імкнемся браць адказнасць за свае дзеянні і іх наступствы. Пасля музычнай паўзы пачытаем месцы з Бібліі, якія кажуць пра здольнасць Бога прабачаць, і паспрабуем пераняць яго цудоўны прыклад. Жо
Паклонимся Богу, Ён над усім влада, Христос воскреслий, аллилуйя. О наш Спаситель, и всемогутница, Христос воскреслий, аллилуйя. Поклонимся Богу, Ён над усім влада, Христос воскреслий, аллилуйя. Бог віча чекає своє обітки, Бог відкрив за твоє сповнення, Син Божий кров'ю заплатив. Бог віча чекає своє обітки, Бог відкрив за твоє сповнення, Син Божий кров'ю заплатив. Син Божий кров'ю заплатив. Син Божий кров'ю заплатив. Кришня сікарю прагнеш вянка, розкажи всім про славу Айца. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучымся прабачаць сябе, вызваляцца ад віны, канешне, пры ўмове асэнсавання і пакаяння. Чаму я вырашыла прысвяціць гэтаму выпуск? Таму што часам Богу прасцей прабачыць нам, чым нам самім прабачыць сабе. Застарэлае пачуццё віны разбурае, забірае сілы і злуе. У 65-м псальме ёсць такі верш. «Справы беззаконныя перамаглі мяне, але ты дараваў нам правіны нашыя». Бог ведае нашу грэшную прыроду. Ён быў у эдэмскім садзе, калі Адам не паслухаўся і спрабаваў схлусіць. Мы ўжо нічым не здзівім Бога, павер. Ён гатовы прабачыць нам кожны раз, калі мы прыходзім да яго са шкадаваннем. Калі ты некага пакрыўдзіла, зрабіла тое, за што табе сорамна, зрабі ўсё, што можаш, каб гэта выправіць. Папрасі прабачэння канкрэтным словам «прабач». І перастань распінаць сябе ў сваёй галаве. Прымі рашэнне не думаць пра гэта. Суд належыць толькі Богу. Ты можаш быць несправядлівай і да іншых, і да сябе. Віна – пачуццё суб'ектыўнае, мы ўжо гэта абмеркавалі. А Бог – справядлівы суддзя. Ён бачыць не толькі нашыя ўчынкі, але і матывы, пачуцці, шчырасць пакаяння. Пакінь гэта на яго справядлівасць. Быць жанчынай – дар Божы. У біблійнай кнізе прарока Ісаі сказана: «Господ суддзя наш, Господ заканадаўца наш, Господ валадар наш, Ён збавіць нас». Гэта абяцанне суцяшае і дае надзею. У 18 раздзеле Евангелія ад Лукі запісана прыповесць, якую распавядае Ісус. У адным горадзе быў суддзя, які ні Бога не баяўся, ні людзей не саромеўся. Там не сказана падрабязна, але, відаць, ён чыніў нейкую несправядлівасць, нядобрыя справы. І вось прыходзіць да яго удава. На той час сацыяльна неабароненая катэгорыя. Ёй няма на каго спадзявацца, за яе няма каму заступіцца. І яна кажа суддзю: «Абарані мяне ад супраціўніка майго». Плюс да ўсяго удовы былі вельмі беднымі. Суддзя разумеў, што яна яму не заплаціць, і доўгі час адмахваўся. Але ўдава не здавалася, хадзіла і прасіла. І ў нейкі момант суддзя сказаў: «Хоць я Бога не баюся і людзей не саромеюся, але як гэта ўдава дакучае мне, абараню яе, каб яна, прыходзячы бясконца, не вымучыла мяне». І пасля гэтага Ісус кажа:
Калі няправедны суддзя так робіць, дык уявіце сабе, што зробіць праведны. А Бог ці ж не абароніць выбраных сваіх, якія клічуць да яго дзень і ноч. Дарагія, гэта нам чарговы урок, менш спадзявацца на сябе, больш давяраць Господу і звяртацца да яго, прасіць. Калі табе цяжка прабачыць камусьці балючую крыўду, маліся за гэтага чалавека. Нават калі не хочацца, прасі Бога навучыць яго таму, чаму яму трэба навучыцца. Малітвы вызваляць тваё сэрца ад горычы і нянавісці. І тое самае з прабачэннем адносна сябе. Мы можам быць злымі і раздражнёнымі з-за таго, што нешта зрабілі не так. Мы можам адчуваць, што Богу ўсё роўна і нават крыўдзіцца, што ён дапусціў гэтую сітуацыю. Але Бог хоча, каб мы расказалі яму. Ён разумее наш боль і можа дапамагчы. Прасі Бога прабачыць тое, што ты зрабіла не так, ці наадварот тое, чаго не зрабіла. Прасі вызваліць цябе ад пачуцця віны, каб перастаць перажываць гэта зноў і зноў. Цар Давід напісаў у 86-м псальме: «Ты, Господі, добры і літасцівы, і вельмі міласэрны да ўсіх, што цябе клічуць». Словы літасцівы і міласэрны азначаюць «гатовы дараваць». Калі Бог, валадар сусвету, які стварыў усё сваёй рукой, гатовы дараваць тваю віну, то хто ты такая, каб не прабачыць сабе? Давай зараз разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй, што ты побач. Дзякуй, што любіш і прымаеш мяне нават з памылкамі. Дзякуй, Божа, за тваю міласэрнасць і літасць. Я прашу за сябе і ўсіх жанчын надзеі. Дапамажы нам быць строгімі да сябе, каб не чыніць благое, але калі ўжо здзейснілі, быць літасцівымі, як ты. Не дай нам, Господі, упадаць у ірацыянальную віну, браць на сябе адказнасць за ўсё і пакутваць. Дапамажы скінуць з сябе ролю ахвяры. Господі, што б не было ў каго на сэрцы, ты, Бог справядлівы. Дапамажы нам не судзіць сябе, але прыходзіць да цябе, адкрываць сваё сэрца і аддаваць суд табе. Я шчыра каюся перад табой, Божа, за тую няправеднасць, якую рабіла. Прашу, вызвалі мяне ад кепскіх пачуццяў. Дапамажы перамяніцца і не паўтараць грэх. Слаўлю цябе, мой валадар. Амен. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди валадарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога, бо Твое валадарство и моц, и хвала навеки вечная. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, спадзяюся, вам стала вальней дыхаць. Няхай нічога не замінае вам прымаць штодзённыя дабраславенні і радасці, бачыць Божы клопат і любоў вакол сябе. Пра гэта пачытаем сённяшні верш Валянціны Аколавай «Любоў і годнасць, гордасць і давер». Паслухайце яго. Любоў і годнасць, гордасць і давер. Даруй мне маладосць жыцця прызнання. Я толькі навучылася цяпер не вінаваціць ані ў чым кахання.
і адмаўляць сяброўства пустальгу, не прынимаць фальшывыя дакоры і словам ашчаджаць з расстайных губ, без лютай зайздрасці глядзець на зоры, развагамі вяртаць спакой душы, сумненне бараніць ад злых паглядаў, пад шум дажджоў і снегавей цішы быць кожнаму імгненню шчасця радай, цаніць натхненне да мазольных рук і першаквету кланяцца каліны, і неба прамяніста светлы круг тваім вяртаннем бласлаўляць адзіны. Скарбонка. Дзякуй, дарагія дзяўчаткі, што вы ёсць. Так хораша з вамі. Я сама шукаю адказы на многія пытанні, якія мы тут абмяркоўваем, але без вас не знайшла б іх. Таму дзякуй за тое, што мы разам імкнемся да лепшай версіі сябе і да найлепшага жыцця ў Господзе. Бо быць жанчынай сапраўды дар Божы. Я, Тацяна Немчанінава, заўсёды на сувязі. Калі вы хочаце, каб я памалілася за вас, або калі ў вас ёсць пытанні, пішыце па электронным адрасе Women of Hope Bell у адно слова @gmail.com або па наземнай пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. Далучайцеся таксама да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі». Памятайце, мы можам жыць у свабодзе, калі навучымся дараваць. Да хуткай сустрэчы, мае каштоўныя жанчыны надзеі. Увесь мой дом ён оплатил. Збавление пришло, свободным я стал. Крыш на Голгофе стоял. Збавление крыш покрыл всё собой. Ён мой грех и боль, прославьте того, кто избавлением нам стал. Крыш на Голгофе стоял, ни улады земли, ни смерти час не отберут его у нас. Слову верным ён был, за нас кровь пролил. Крыш на Голгофе стоял. Збавлення крыш покрыл всё
избавлением нам стал. Крыш на Голгофе